жка сказаць, ці быў яшчэ ў гэты час новагародак сталіцай дзяжавы. Пісьмовыя крыніцы пра гэта маўчаць. Праўда, у летапісах 16 стагодня гаворыцца, што Едзімін стаў княжыць на прастоле бацькі свайго віценя у Кернаве. Аднак гэтаму цяжка поверыць бо пасля мы даведваемся, што Едзімін княжыў у вільні. Таму значэнне кернава як сталіцы державы пасля новагародка не мае пад сабой падставы, але незалежна ад таго, ці знаходзіўся вітень у новагародку дамінуючая роля яго і яго зямлі ў дзяржаве стала відавочна падать. Найперш прычынай гэтага былі вельмі неспрыяльныя знешнія умовы у 50 семтых годах 13 -го стагоддзя новагародской зямлі прыносілі разбурэнні спусташэнні гаицка-валынскія войскі то пачынаючы з 80тых гадоў яна становіцца аб'ектам узмоцненных нападаў прусскіх крыжакоў, что не могло не падарвать эканоміку а разам з тым і палітычнае значэнне зямлірохразовы захоп, абрабавання разбурэння новагородка 1274 1277 і 314 годах таксама не маглі не падзейнічаць адмоўна на лёс яго як сталіцы дзяржавы. У той час, як роля новагародской зямлі ў дзяржаве паніжалася, все больш зрастала зноў значэнне полацкой зямлі. На жаль, Инфармацыя аб ёй пасля яе аб'яднання з новагародкам таксама вельмі бедная. З гэтага часу да пачаткутыр стагоддзя захаваліся толькі лічаныя і разрозненыя звесткі о полацкай гісторыі. Адным з такіх сведчанняў з'яўляецца невялікі літаратурны твор пад назвайСемяна епіскоп Паферского наказанні. Змест его вельми важны и выразный, и мы тому его приведем полностью у оригиналя. Константин князь Полоцкий, нарицаемый безрукий у собе в Перу, хотя укорите тивуне своего, о чем, речи попу пред всеми. Владыко, где быть и на оном свете? Семен поп отвечает, Где и князю? Князь же не улюбив того, молвит попу. Тиун неправду судит, мзду емлет, люди продает, мучит, лихое все деет, А ас что даю? И рече поп. Аше будет князь добр, богобоин жалует людей, правду любит, избирает теуна или коего волостеля мужи, добре и богобойня. Страха Божия помня, разумно, праведно, по закону Божию все творяша и суд ведуща. И князь в рай, и теун в рай. Будет ли князь без Божия страха христиан не жалует, сирот не милует и вдовицам не печалуется, поставляет Тимуна или коего властителя, человека зла, Бога не бояшеся, и закона Божия не ведуше и суда не разумеюше, только того деля, абы князю товара добывал, а люди я не щадил, а кибеша на человека пустил на людей. дав ему меч такой князь дав волость лиху человекуу избі і люди князь во ад и тиун с ним во ад гэты твор з'яўляецца адзіным сведчанем пра полацкога князя константина поколькі тут выведены семён які з'яўляўся цверскім епіскопам стал 1271 по 1289 год, то гэта можа арыентіровачна указываць на час, калі княжыў Константин.іда безрукім яго празвалі, таму што ён быў сапраўднасці таким, хутчэй за ўсё выніку удзелу ў вайне. Не выключана, што ў яго асобе мы маем, таго ж самага Канстанціна, які княжыў у полацку ўжо раней, перад гердзінем, як стаўленік траняты і прыйшоў зноў да ўлады пасля іяслава. Хоць твор напісаны ў форме размовы князя з епіскопам, мае багалоўскі характар. Ты мне менш ён, дзін з вельмі рэдкіх дакументаў, у якіх знайшлі сваё адбіццё сацыяльныя парадкі таго часу, у прыватнасці сваволля цівуноў, які атрымаўшы ўладу ў воласці, не па праўдзе суддзяць, бяруць хабары, людзей прадаюць, мучаць лихоое ўсё дзеюць. І ўсё гэта толькі дзеля таго, каб князю прыбытак здабыць, а людзей не літаваць. Што ж? волі дакладная замалёўка грамадскага зла тыповага не толькі для полацкай зямлі як лічыў данелеві алелей для ўсіх земляў дзе панавалі феадальныя парадкі і ўжо калі тыя цівуны ліхадзеі былі ў такога унікальнага на той час князя якім з'яўляўся константин без рукі то можна ўявіць якімі былі яны ў іншых князёў дзеля карысці якіх найперш і тварыліся бясчынствамі Можна думаць, што калі Канстантинн не абмяжоўваўся толькі нараканнем на несправядлівасць такіх парадкаў, а імкнуўся іх выкараніць, то наўрад ці мог ён доўга сядзець на князкім пасадзе. Роля белай вароны яўна не пасавала князю. І ўсе тыя цівуны валадарыі, якіх ён так асуджаў, не моглилі не паставіць яго перад выбором або змірыцца з тым што яны тварылі або развітацца з князкім пасадам. Магчыма, што апошняе не адбылося з константинам і ён опынуўся ў витебску, дзе пазней быў князем, як можна меркаваць яго сын михаил Константинович. Был выказана думка што дзесьці ў другой палове 13 стагоддзя полацкім князем мог быць Ярослаў іяславіч грамата якога барысоглебскаму монастыру захавалася сапраўды такі князь мог быць даводзячыся сынам Іяславу які княжа ў полацку пасля ердзеня і ўсё ж гэтае меркаванне адпадаем бо ў грамаце ясна сказана што яна дадзена у 1396 годзе але самай цёмнай заблытанай з'яўляецца гісторыя што захавалася у нямецко-лацінскіх крыніцах і стрыйкоскага аб князю імя якога засталося невядомым і які-нібыта не быў у полацку недзе ў канцы 13 стагоддзя і аб падзеях што адбыліся пасля яго смерці паведамляецца што гэты князь з'яўляўся язычнікам это значыць літоўцаў але захапіўшы полацк прыняў каталіцтва і паколькі быў бяздзетным то завяшчаў полацкую воласць крыжакам і яны пасля смерці яго хуткім часе нібыта захапілі полацк Наваднілі яго рознымі каталіцкімі служкамі, якія прымушалі пераходзіць у іх веру праваслаўных палачанааў, што ў дадатак да гэтага цярпелі ўціск і ад лівонскіх рыцараў. Всё гэта вывелапалачанааўў сцярпення, і яны нібыта звярнуліся каля 130ем года да літоўскага князя, імя яго не называецца, з просьбой дапамагчы ім вызваліцца ад улады немцаў, На что ён ахвотна згадзіўся і лёгка расправіўся з крыжакамі, карыстаючыся тым, што яны былі ўцягнуты ва ўзаемную барацьбу. Аднак праўдзівасць гэтай гісторыі выклікае вялікія сумненні асабліва насцярожвае тое, што князь пачатку язычнік, а пасля заўзяты католик застаўся безыменным такога не могло быць калі ён сапраўды пісаў дарчую грамату а это значитчыць что яе не было а калі і была подробленая то все роўе імя князя павінна было там стаять як гэта мела месца ў аналагічных граматах міндоўга апроч таго супастаўляючыя две граматы у якіх апавядаецца пра полацкую гісторыю мы знаходзім у іх супярэчнасці Адной гаворыцца, што немцы прадалі полац к літве, у другой, што яны былі выгнааны літоўцамі па просьбе палачааўў. Між тым з матэрыялаў рымскай куріі, якая расследавала гэтую справу, відаць, што абвінавачванне ордэну в ўціску палачанааў прад'яўлялі толькі яго ворагі. Страйкоўскі, выкладаючы ўсю гэтую гісторыю заўважыў. Я знайшоў весткі ў старых рускіх летапісах невялікімі экземплярамі якіх карыстаўся, што літва ў 1307 годзе толькі у ягоказана гэтая дата, а валодала полацкам, але няма вестак аб тым, якім чынам гэта здарылася і хто тады валодаў полацкам. Прызнанне красамоўнае. Нават для Сстрыйковска, які не грэба ў фальсіфікацыі. гэтыэтыя звесткі былі няпэўнымі, ён не бачыў іх дэталяў, якія прабілі іх праўдзівымі. Трэба таксама зазначыць, што некаторыя з рускіх летапісаў, якімі карыстаўся гэты раніст, дайшлі да нас, але ні в адным з іх няма апісання полацкіх падзей 1307 -го года ё гэта ставіць под сумненне, што такія летапісы былі. Вось чаму яшчэ ў канцы 19 стагоддзя было доказано, што полацкае княства ніколі не было пад уладай орда, ніколі і ніхто не дарыў яго рысскай царкве і ніхто не вызваляў яго ад нямецкага ўціску 1307 год. І вось апошній светкаполацкай гісторыі таго часу. гэта граматаполацка епіскапа Якова. На жаль, яна засталася недатаванай і таму час яе напісання выклікаў супярэчліва меркаванні. Васіліўскі прывёў даволі важкія аргументы на карысць таго, што грамата напісана ў 1309 годзе, з чым згодны быў і пашута. Аднакна апошні, на падставе таго, што ў грамаце Якова робіцца спасылка на да договор віцеення з рыгай каля тысяча двести3 года, адносіць яе да гэтага часу. але хіба мог якаў так гаварыць пра даговор, заключаны дзе гадоў назад, звяртаючыся да рыжанаў, А ныне есм уведалі любовь в праве вашае з сынам маім віценем. Этыыя словы вельмі добра сведчаць аб тым, што полац каардынаваў сваю знешнюю палітыку з усёй дзяржавай, з якой ён наўрад ці перарыаў еднасць часоў войшалка. Апроч таго нельга не ўбачыць, што наладжванне мірных і асабліва гандлёвых сувязяў з рыгай, Было найперш на карысць полацка звязанага з ёю сваёй галоўнай жыццёвай дарогай па двіне, а гэта не магло не ўказць на ўсё большы ўплыў полацка на палітыку ўсёй дзяржавы. Вышэй ужо адзначалася, што перадача будзікідам і будзівідам ваўкавыска сведчыла пра паступовае змяншэнне ролі новагародской зямлі дзяржаве Праўда пашута лічыў што гэтага патрабавала найперш барацьба з ордэнам які разгарнуў наступленне на жамойцію Аднак супраціўленне ордэну было пастаяннай жыццёвай неабходнасцю новай дзяржавы чым побач з іншымі дыктавалася яе ўтварэння дарэчы у гэты час як мы бачылі і новагародская зямля немала цярпела ад крыжацкихх нападаў Таму перадачу ваўкавыскавалыніі, побач з прыязнымі адносінамі епіскопаяяккова Давіценя больш дакладным будзе лічыць выяўленнем узрастаючае значэнне полацка у дзяржаве. Выяўленнем гэтага можа быць тое, што ў 1285 годзе літва Лваць воваша. А гэта значыць ранейшай палітыкі полацка у адносінах да суседніх су у адносінах да суседніх усходніх земляў вынікам чаго ў далейшым і з'явіцца пашырэнне тэрыторыі дзяжавы на ўсход. Праўда, сам полацк не стаў сталіцай усёй державы, але ёй стане, Д другі даўні цэнт крывіцкай каланізацыі у балцка-крывіцкіх землях, крывіч- гора, вільня. Так закончыўся новагародскі перыяд нашай гісторыі. Влікае значэнне новагародка ў нашай гісторыі падкрэсліваецца і тым, што яго герб пагоня, коннік змячом над галавою, стаў дзяржаўным гербам, вялікага княства літоўскага. І, зрабіўшыся пасля сталіцай, вільня пераймае гэты сімвал, а за ёй і многія беларускія гарады. З гэтага часу пагоня становіцца выяўленнем дзяржаўнай самабытнасці белеларусі, вайсковай доблесці яе мужных барацьбітаў за волю радзімы.сё адзначанае пераканаўча паказвае, То вялікае княства літоўскае ў другой палове 13 стагоддзя і пачатку 14 стагоддзя існавала як новагародская дзяржава.